Вітаю, я Наста, а ты слухаеш падкаст Белліт, першы беларускамоўны падкаст пра літаратуру. Гэта мой чытацкі дзённік, у якім вас чакаюць агляды навінак і сусветнай класікі, вартыя ўвагі творы беларускай літаратуры, а таксама цікавыя літаратурныя і каля-літаратурныя гісторыі. А ў сённяшнім выпуску вас чакае новая кніга Альгерда Бахарэвіча, галоўны герой якой пісьменнік, і таксама склала для вас невялікую падборку кніг, галоўныя героі якіх таксама літаратары або ўвогуле кнігі. І таму заставайцеся са мной, вас чакае шмат цікавага. Ведаеце, чаму сёння так шмат нават таленавітых аўтараў стараюцца пісаць кароткія і зразумелыя кнігі, простай мовай, даходлівыя і забаўныя. Таму, што гэтыя кнігі прасцей перакласці на іншыя мовы, гэта раз. Таму, што іх прасцей прадаць, гэта два. І таму, што аўтары і выдаўцы думаюць выключна пра продажы і папулярнасць, а не пра боль, страх і свабоду. Творчасць нікога ўжо не цікавіць. Але, як мы бачым, Альгерд Бахарэвіч якраз з тых літаратараў, хто ўсё яшчэ думае і пра боль, і пра страх, і пра свабоду. Прычым, судзячы па аб'ёме ягонай новай кнігі, ён думае пра гэта даволі шмат, ды і гэта заўважна паводле зместу твору. Такім чынам, першы герой сённяшняга выпуска – гэта Альгерд Бахарэвіч з новай кнігай «Апошняя кніга пана А», якая сёлета выйшла ў выдавецтве Янушкевіч. Увогуле, Альгерд Бахарэвіч – гэта той пісьменнік, якога ў сучаснай беларускай літаратуры я магу назваць галоўным. І гэта вылічваецца не паводле чэргаў па аўтограф і фотачак з ягонымі кнігамі ў інстаграме, а паводле якасці прозы і маштабу ягонага таленту. У кожнай новай кнізе ён знаходзіць, чым здзівіць мяне канкрэтна і ўвогуле сваіх чытачоў. І мне так прыемна параўноўваць яго першыя кнігі з апошнімі і разумець, колькі тысячаў крокаў наперад ён зрабіў. У сваёй новай кнізе Альгерд упэўнена даводзіць, што ён яшчэ той казачнік і умее трымаць увагу чытача не горш за Шахразаду, якая расказвала мужу казкі, тыя самыя казкі «Тысяча і адной ночы». І няхай вас не пужае назва кнігі «Апошняя кніга пана А». З літаратурай Альгерд ні ў якім выпадку не завязвае, а пад літарай А хаваецца пан-аўтар, галоўны герой гэтай кнігі, які апынаецца ў прымусовай самаізаляцыі ў доме купца-кнігавыдаўца. Гучыць даволі актуальна гэтая прымусовая самаізаляцыя для нашага часу. Я думаю, вы разумееце, што ў Беларусі зарабляць літаратурнай дзейнасцю даволі няпроста, і тут я аптымістычна не кажу, што немагчыма, але быць пісьменнікам, быць толькі пісьменнікам, гэта даволі складана. Звычайна ў нашых пісьменнікаў ёсць нейкая іншая паралельная праца, якой яны ўласна зарабляюць грошы, а пісьменніцтва гэта такі дадатак, без якога яны проста не могуць уявіць сваё існаванне. Дык вось у гэтай кнізе аўтар пазычыў у купца $10 000. Ён хацеў набыць сабе дамок, і вось ён не здолеў гэтыя $10 000 яму вярнуць. Таму і ён вымушаны быць у купца ў своеасаблівым літаратурным рабстве. Аўтар пераязджае ў дом да купца і штовечар мусіць расказваць яму ягонай сям'і адну казку. Атрымліваецца, ў дзень ён піша гэтую казку ці ўночы, а ўвечары ладзіць сумесныя чытанні, і далей яны ўсё гэта абмяркоўваюць. І ўвогуле, ці магчыма такое, ці здолее пан А вытрымаць такі шалёны тэмп і штодзённа выдаваць па адной якаснай гісторыі. І пан аўтар выдатна з гэтым спраўляецца, але што самае галоўнае для нас, з гэтым выдатна спраўляецца і пан Альгерд Бахарэвіч, які здолеў прыдумаць не толькі 30 захапляльных казак, але і злучыў іх агульным сюжэтам і такім чынам абцягнуў шкілет скурай, мясам і мышцамі. Кампазіцыя твора рамачная, складаецца з прадмовы, у якой нас уводзіць у гісторыю аўтара, як ён пазычыў грошы, на што ён іх патраціў, як ён спрабаваў іх вярнуць, як у яго гэта не атрымалася, і далей ідуць 30 глаў. І кожная глава пачынаецца ўласна казкай, прыдуманай панам аўтарам, а заканчваецца абмеркаваннем і пэўнымі здарэннямі, якія адбываюцца ў доме купца. У асноўным казкі паміж сабой не звязаныя, яны нават у розных жанрах, у розных стылях напісаныя, але пад канец кнігі яны ўсё глыбей пранікаюць у жыццё купца, яго сям'і, і таму ўсё цяжэй адрозніць казку ад рэальнасці. І ў гэты час не менш цікавыя падзеі адбываюцца па-за домам выдаўца. І ў інтэрв'ю «Радыё Свабода» Альгерд сказаў, што саму кнігу пачаў пісаць яшчэ восенню 2018 года, калі мы нават не ўяўлялі, якія вось сюрпрызы нас чакаюць у 2020 годзе. І тады ў Альгерда ўзнікла задума напісаць твор пра пэўную колькасць людзей, якія знаходзяцца ў замкнёнай прасторы, а вакол іх гіне свет,
і там летні канец свету пачынаецца, але гэтым людзям ўсё роўна, яны чытаюць казкі і не звяртаюць увагі на вонкавы свет. Але нармальна ўзяўся за працу над гэтай кнігай Альгерд толькі праз год, калі ўжо разварочваліся ўсе гэтыя падзеі, што ў нас зараз у свеце адбываюцца, і ўжо жыццё, так можна сказаць, падкінула сюжэты. І таму героі гэтай кнігі знаходзяцца ў доме, а па-за яго сценамі эпідэмія невядомай хваробы. І да таго ж усё больш надыходзіць вада, яна пазбаўляе людзей сушы і пакідае ім толькі адну выспу, на якой вось нашы героі знаходзяцца. І ў нас, мне здаецца, цяпер вельмі плённы час, каб ствараць постапакаліптычную літаратуру, бо жыццё нам падкідвае гэтыя гісторыі, само падказвае іх. Таксама варта звярнуць увагу на абмеркаванне жыхароў дома пасля казак, бо гэта таксама асобныя творы, вартыя ўвагі. І ўвогуле ўся кніга поўная цікавых развагаў пра жыццё і, безумоўна, пра літаратуру. І далей я падзялюся з вамі самымі, якія мяне найбольш кранулі. Напрыклад, вельмі трапная заўвага, што часам чытачам лепш не ведаць, які іх любімы аўтар у жыцці, няхай ён застаецца ў кнізе, каб проста ў ім не расчаравацца. Або таксама цікавыя думкі пра сутнасць пісьменніцкага майстэрства, пра яго асаблівасці, і ўвогуле весь твор можна бясконца разбіраць на цытаты і вывучаць іх. Напрыклад, таксама Альгерд дае карысныя парады не толькі пісьменнікам, але і ўвогуле ўсім людзям, якія працуюць з тэкстамі. Гэтая заўвага і для капірайтараў, і для журналістаў, і для рэдактараў, і ўвогуле для ўсіх, хто стварае тэксты ці мае нейкае дачыненне да тэкстаў. Гэта вельмі карысна для аўтара, калі нехта чытае яму ў голас ягоныя тэксты. Адразу бачыш, дзе ты даў маху, дзе можна зрабіць лепей, а дзе ты геній і майстар. І ад сябе дадам, што вам нават не абавязкова, каб нехта чытаў, вы можаце прачытаць у голас самастойна, і ўжо нават тады многія тэксты загучаць па-іншаму, і вы зможаце заўважыць тое, чаго не заўважалі, чытаючы самі сабе моўчкі. І яшчэ Альгерд агучвае адну важную рысу для ўсіх, хто піша тэксты. Адкуль яму было ведаць, беднаму Аркадзю, што не існуе дасканалых тэкстаў, што кожны тэкст можна перапісваць да бясконцасці, і што адной з найважнейшых якасцяў аўтара ёсць уменне паставіць кропку і працаваць над новай кнігай. Мне здаецца, што можна напісаць тэкст і адкласці яго на дзень-два і потым зірнуць на яго свежымі вачыма, калі гэта нейкі тэрміновы тэкст. Але не варта з гэтым зацягваць, бо ў пошуках недасяжнага ідэалу вы можаце проста пісаць тэкст бясконца, пісаць яго гадамі, удасканаліваць, і ўсё роўна будзеце сабою незадаволеныя. І ўвогуле, гэты твор Бахарэвіча, як мне здаецца, гэта проста неверагодная крыніца карыснай інфармацыі для маладых літаратараў. Яна як працяг цікавых разважанняў з папярэдняй кнігі Альгерда «Мае 90-е». Ніколі нельга верыць большасці. Калі 4 з 5 слухачоў кажуць табе, што ты цудоўны аўтар, і толькі адзін, што ты поўнае гаўно, значыць, ты нешта робіш не так. Большасць заўсёды памыляецца. Калі цябе любіць і прызнае большасць, ты заблукаў ва ўласнай маніі велічы, дарагі мой. Значыць, ты дастаткова сярэдні, каб цябе ацанілі і палюбілі. А яшчэ памятаеце, у 10-м выпуску я абуралася, колькі з'явілася ўсіх гэтых курсаў пісьменніцкага майстэрства, дзе людзі, якія самі не напісалі ніводнай кнігі, вучаць іншых людзей пісаць. Дык вось Альгерда таксама не пакідае абыякавым гэтае пытанне. І вось што ён піша. Інна скончыла пісьменніцкія курсы, адны з тых, якія апошнім часам распладзіліся ў нас як танныя цырульні. Прыватную школку, дзе амбітныя літаратурныя няўдаліцы вучаць наіўных летуценнікаў скарачаць і правіць, выкідваць і прарэджваць, карацей, рэзаць і стрыгчы ўласныя тэксты і вымятаць непатрэбнае. Яны там чамусьці лічылі, што гэта галоўнае ўменне, якім мусіць валодаць літаратар, і ўдзёбвалі гэтую лухту ў галовы сваім навучэнцам. Кастрыруй і не камплексуй, так можна было сфармуляваць іхнае творчае крэда. Таму я не чакаў адынкі занадта шмат. І пад канец яшчэ адна цытата, якая дакладна не датычыць твораў самога Альгерда. Ёсць такія гісторыі, якія напісаныя па ўсіх правілах. Іх пішуць людзі, якія доўга вучыліся пісаць і прыдумляць казкі. І ўсё ж у іх выходзяць проста словы. Я не ведаю, як так адбываецца, але ў іх тэкстах няма нейкага трапяткога святла, якое апальвае нам душы, нібы кончыкі пальцаў. Да іх роўнага штучнага агню можна дакрануцца, і нічога не будзе. Ні болю, ні крыўды. У гэтай кнізе мы можам назваць пісьменніка прарокам, які прадбачыў, у якой сітуацыі будзе ўвесь свет. Але я ў гэтым бачу сапраўды пісьменніцкую місію, быць трошкі прарокам, бачыць і адчуваць больш, чым адчуваюць іншыя, прадказваць будучыню паводле самых мінімальных зрухаў, якія адбываюцца ў цяперашнім часе, памятаць вопыт папярэдніх пакаленняў. І, дарэчы, здаецца, у гэтай кнізе ўпершыню ў беларускай літаратуры было ўжытае слова «каранавірус». «Я нікуды не паеду», кажа аўтар, «і мой сурок са мной. Я вырашыў гэта раз і назаўжды. Канец свету, кажаце? Ведаеце, панове, я пісьменнік. У тым, што адбываецца, для мяне няма нічога новага. Усё гэта ўжо было. Чума, халера, гішпанка, снід, каранавірус.
Пра іх навалы напісана ў старых кнігах. Хоць мне ўсяго 45, але гэта я ўжо перажываў разам з чалавецтвам, дзякуючы напісанаму старымі майстрамі. Нічога новага пад нашую поўняй, панове. Яшчэ вельмі актуальна і ад гэтага даволі балюча, калі натыкаешся на цытаты пра маскі. Напрыклад, гэтая. Ну так, я не сляпы, некаторыя былі ў масках, засмяяўся купец. Трэба сказаць, іх з'яўленне дадало гораду разнастайнасці. Чалавечыя твары часам усе такія падобныя, што ажно нудзіць. А цяпер у горадзе нібыта з'явіліся іншапланетнікі. Новая раса. Людзі без ратоў, людзі ў намордніках, насавокія маўчуны. Або вось яшчэ наступная цытата. Раней кожны надзяваў на твар маску настрою, задуменна прамовіла жонка купца. Маску шчасця або нядолі, маску абыякавасці. А цяпер адразу выйшаў з дому і ясна, з кім маеш справу. Паводле наяўнасці маскі можна зразумець, як чалавек цэніць сваё жыццё і жыццё іншых. Можна зразумець узровень сацыяльнай адказнасці зусім незнаёмых табе людзей, нават не пытаючыся ў іх. Такім чынам, Альгерд Бахарэвіч зноў парадаваў нас моцным творам, да таго ж неверагодна актуальным і сугучным з часам. І самае прыемнае, што гэтыя неспрыяльныя часы пройдуць, а кніга застанецца, каб далучыцца да кніг таго сонму старых майстроў і летапісцаў сваёй эпохі. І каб ёй, магчыма, натхняліся творцы будучыні і вывучалі з яе дапамогай гісторыю. Вырашыла зрабіць сённяшні выпуск тэматычным і таму да новай кнігі Бахарэвіча, дзе галоўны герой пісьменнік, дадам яшчэ колькі сучасных кніг, галоўнымі героямі якіх таксама з'яўляюцца пісьменнікі ці ўласна кнігі. І тут будуць кнігі як беларускіх літаратараў, так і замежных. Першая кніга напісаная аўтарам з суседняй краіны і думаю, што імя Владзіміра Сарокіна для вас не новае. Ён даволі вядомы ў Расіі і нават за яе межамі і здабыў папулярнасць сваю даўно, але не губляе актуальнасці і па сёння і актыўна выдаецца. І вось нядаўна нават выходзіў пра яго фільм «Сарокін 3», вельмі раю вам паглядзець. І адзін з яго нядаўных раманаў, які выйшаў у 2017 годзе, называецца «Манарага». Гэта незвычайная кніга пра цікавую забаву, якая ўзнікла ў будучыні. Там галоўны герой Геза, ён кухар, які гатуе ежу на кнігах, выкарыстоўваючы іх замест дроў. І такая кулінарыя атрымала назву «Book and Grill». І наклады старых кніг паступова заканчваюцца, таму стравы, прыгатаваныя на такіх кнігах, становяцца ўсё больш дарагімі. Гэта даволі прэстыжна знайсці першае выданне якой-небудзь старой кнігі і менавіта на ёй прыгатаваць страву. І гэты твор – гэта своеасаблівая антыутопія са спробай уявіць свет, у якім кнігі будуць выкарыстоўваюцца не паводле прамога прызначэння. І мне здаецца, што ў нашых беларускіх вёсках ёсць шмат такіх бабулек букенгриллераў, якія топяць печку якімі-небудзь старымі савецкімі падручнікамі. Другая кніга падборкі – гэта кругласутачны кніжны містера Пенумбры, амерыканскага пісьменніка Робіна Слоуна. Гэта раман пра незвычайную кнігарню, а я, як чалавек, які працуе ў кнігарні, вельмі люблю чытаць кнігі пра сваю працу. І ў гэтую кнігарню ад безвыходнасці прыходзіць працаваць малады чалавек. Ён працуе пераважна ў начную змену і наогул не разумее, на што жыве кнігарня, на якія сродкі, калі кнігі ў ёй амаль не прадаюцца. І да таго ж там даволі дзіўны асартымент і нейкі незвычайны выбар кніг. І тады хлопец вырашае разгадаць загадку гэтай кнігарні. І, дарэчы, мне вось вельмі цікава, што ў кнігарні ёсць начная змена. Мне здаецца, што ў гэтым ёсць нейкі шарм, пэўная экзотыка, бо што можа прывесці чалавека сярод ночы купляць кнігі? Мне здаецца, хіба што бесень. І калі мы ўжо пачалі пра кнігі, якія звязаныя з кнігарнямі, то проста немагчыма тут не згадаць зануднага шатландца-мізантропа Шона Байтала і ягоныя кнігі «Дневник кнігатарговца» і «Запіскі кнігатарговца». Шон валодае самай вялікай у Шатландыі букіністычнай кнігарняй з вельмі арыгінальнай назвай «The Book Shop». І ягоныя кнігі – гэта сапраўды дзённікі, дзе ён у храналагічнай паслядоўнасці расказвае, якія падзеі адбываліся ў ягонай кнігарні. Амаль штодзённа ён занатоўвае, што там адбываецца, якія людзі прыйшлі, колькі кніг купілі, на якую суму, якія кнігі. І гэта здаецца, што гучыць даволі занудна, але насамрэч гэта вельмі цікава, таму што Шон ён не вельмі звычайны чалавек, ён такі даволі мізантрапічны, як я ўжо сказала. Ён не вельмі любіць людзей, але пры гэтым ён працуе ў кнігарні, яму трэба неяк прадаваць гэтыя кнігі людзям, і ў яго шмат іншых супрацоўнікаў, якія таксама дапамагаюць, але таксама яны вельмі спецыфічныя, і мне здаецца, што яны зусім нічога не разумеюць у маркетынгу, у рэкламе, але вось дзякуючы гэтым кнігам ягоная кнігарня стала сусветна вядома, як мне здаецца, і цяпер амаль усе ведаюць, што ёсць недзе ў Шатландыі такі незвычайны букініст. Дарэчы, я ж таксама працую ў кнігарні, мне ёсць пра што вам расказаць. Ці было б вам цікава пра гэта паслухаць, бо ў мяне такіх гісторый запісана сапраўды шмат, і калі ў сённяшнім выпуску яшчэ застанецца час, то я крышку раскажу пра гэта, а калі не, то ўжо скончу гэтым наступны выпуск, і тады вы напішыце мне ў каментарыях, ці будзе вам гэта цікава, ці працягваць мне
ці варта гэта рабіць увогуле. Наступная кніга ў падборцы ад беларускай аўтаркі Паліны Качатковай. У кнізе «Гняздо 2», якая выйшла ў Галіяфах у 2016 годзе, змешчаная аповесць паэт, над якой аўтарка працавала 8 гадоў, калі працавала ў літаратурным музеі Максіма Богдановича. І твор прысвечаны, як вы маглі здагадацца, Максіму Богдановичу, яго юнацкім гадам, яго пераезду з Ніжняга Новграда ў Яраслаўль і вучобе ў Яраслаўскай гімназіі, а таксама сяброўству з Дыядорам Дзябольскім, які пазней напісаў успаміны пра Богдановича. У твор устаўлена шмат цытат з іншых твораў, напрыклад, з запісаў бацькі Максіма Адама Богдановича, і гэта робіць твор такім даволі жывым. Тут добры сюжэт, але адчуваецца нейкая незавершанасць, таму я не цалкам была задаволеная гэтым творам, але пачытаць сапраўды цікава. Яшчэ адна кніга ў гэтай падборцы, таксама ад беларускай аўтаркі, кожная кніга якой прасякнутая любоўю да аўтараў, пра якіх яна расказвае. І гэта гасцініца Бельгія Ганны Северынец. Твор выйшаў летась у выдавецтве «Рэгістр», і калі вам цікава, чым жылі беларускія літаратурныя суполкі, гэта маладняк і ўзвыша, у 20-30 гады, то варта гэтую кнігу прачытаць. Раман гістарычны, факты ў ім праўдзівыя, і любоў Ганны да апісаных гістарычных асобаў сапраўды вялікая. Гэта светлы, творчы, плённы, але разам з тым даволі трагічны перыяд у гісторыі нашай літаратуры, і Ганна апісвае яго з вялікай любоўю. Наступная кніга пра пісьменніка, і гэта раман неверагодна папулярнага ў наш час пісьменніка Джона Ірвінга «Мір глазамі Гарпа». Дарэчы, гэты твор можа быць вам знаёмы яшчэ і паводле экранізацыі з Робінам Уільямсам. І гэтая кніга – гэта гісторыя выдуманага пісьменніка Т.С. Гарпа ад яго зачацця да смерці. Мы бачым, як хлопчык расце, развіваецца, ён спасцігае свет і выбудоўвае ўласную карціну свету. І Гарп становіцца пісьменнікам, і гэтаму надаецца вялікая ўвага ў кнізе. Тут вельмі шмат кніжнай атмасферы, шмат падрабязнасцей у працы выдавецтва. І ўвогуле кніга аб'ёмная, яна закранае неверагодную колькасць тэмаў. Ты нібыта пражываеш цэлае жыццё з гэтым творам. І ўвогуле для мяне творчасць Ірвінга стала адкрыццём мінулага году, а гэтая кніга стала адной з найлепшых прачытаных летась. Яшчэ адзін твор, пра які больш падрабязна вы маглі чуць у 10-м выпуску, гэта раман «Лесніца в неба» ірландскага пісьменніка Джона Бойна. Гэта кніга пра маладога літаратара, які пачынае свой шлях у літаратуру з плагіяту, і наступная ягоная творчасць будуецца менавіта на гэтым прыёме. Ён не здольны прыдумаць уласныя сюжэты, затое лёгка можа красці чужыя. Так і ён жыве далей, прычым даволі паспяхова. І я гляджу на час запісу падкаста і бачу, што ў нас яшчэ ёсць некалькі хвілінак, каб выпуск не атрымаўся надта зацягнутым. І я паспею вам расказаць некалькі такіх гісторый з жыцця кнігарні, у якой я працую. І спачатку нават не гісторыі канкрэтныя, а проста нейкія назіранні. Напрыклад, мы ўсе не любім надакучлівых прадаўцоў у крамах, якія пытаюцца па 10 разоў ці не дапамагчы нам, і калі ты ім адмаўляеш, яны ўсё роўна над душой стаяць ці ўвогуле вакол ходзяць. І ў гэтай сітуацыі я магу знаходзіцца па абодва бакі барыкад, бо як пакупнік я вельмі не люблю надакучлівых кансультантаў. Бо калі мне патрэбная дапамога, часцей за ўсё проста паказаць, дзе знаходзіцца пэўны аддзел у краме, то я тады звярнуся за кансультанта, і за мной не трэба хадзіць, калі вас там 3 ці нават 4. Але з іншага боку барыкады я такі ж супрацоўнік кнігарні, і тут я сутыкаюся з абсалютна незразумелымі паводзінамі пакупнікоў, бо калі ты спытаеш, ці не патрэбная дапамога, то потым будуць лічыць, што ты надакучлівы, нейкі непрыемны чалавек. Але калі ты проста павітаешся з наведвальнікам і проста даеш яму магчымасць самому пахадзіць па кнігарні, то потым будуць цябе папракаць, што ты дрэнна іх абслужыў і што ты абсалютна неуважлівы да кліентаў. Таму ведайце, што калі вы зайшлі ў кнігарню ці ў іншую краму, а кансультант у вас нічога не запытвае, значыць ён проста паважае вашу свабоду самому адкрыць цудоўны свет ягонай крамы. Таму я вельмі рэдка запытваю, ці патрэбная наведвальніку дапамога, толькі калі я бачу, што чалавек стаў пасярод кнігарні і глядзіць па баках неяк разгублена, бо у нас проста кнігарня не вельмі звычайная, яна не падобная да гэтых аднатыпных дзяржаўных, таму людзі, калі заходзяць, яны адразу могуць разгубіцца трошкі. А яшчэ, ведаеце, ёсць такі тып наведвальнікаў, якія пасля пытання вам што-небудзь падказаць, глядзяць на мяне так пагарліва, нібыта яны толькі учора атрымалі Нобелеўскую прэмію па літаратуры, а тут нейкі плебей проста аспрэчвае іхнія шырокія веды ў галіне літаратуры. Яны карацей думаюць, што я тупейшая за іх у літаратуры, не разбіраюся ні ў чым, і якой увогуле ад мяне дапамогі можна чакаць. Так, аднойчы жанчына з гэтай цудоўнай катэгорыі наведвальнікаў, я ж філолог, пасля таго, як пахвалілася мне тым, што ў яе ёсць дыплом кандыдата філалагічных навук, папрасіла раман Булгакова «Доктар Жывака». І калі я запярэчыла ёй, што яго напісаў Пастарнак, яна мне, ведаеце, што адказала шэдэўральна проста: «Вы што, меня за дуру держите?»
Дарэчы, можете расказаць у каментарыях пра свае стасункі з кансультантамі у кнігарнях ці ўвогуле ў іншых крамах. Пра негатыўны, пра пазітыўны вопыт мне будзе даволі цікава пачытаць пра гэта з іншага боку. Увогуле, кнігарню, як і любое іншае грамадскае месца, часта наведваюць даволі розныя людзі. Прычым яны бываюць як прыемныя і цікавыя, з якімі хочацца весці доўгія размовы, размаўляць пра кніжкі, а то часам бываюць і даволі дзіўныя, які хочацца наадварот хутчэй выправадзіць. І часам заходзяць такія тыпы, якіх я сапраўды проста баюся. І калі ўлічыць, што ў жыцці я ўвогуле з мінімумам людзей маю зносіны, кантактую, то мне бывае даволі цяжка. І ёсць такая рыса, якая мне не падабаецца ў людзях, гэта іх упэўненасць, што нехта камусьці абавязкова штосьці вінны. І даволі часта да нас зазіраюць людзі, перакананыя, што мы павінны ім тое і тое. Напрыклад, заходзіць жанчына, якая запытвае пра наяўнасць пэўнай кнігі, даволі спецыфічнай кнігі па лагапедыі, і мне здаецца, што далёка не ў кожнай кнігарні будзе такая кніга, і таму я ёй адказваю, што ў нас такой няма. На што ў адказе ад яе атрымліваю здзіўленне, маўляў, як гэта ў вас няма, мне сказалі, што паўсюль ёсць. Хто сказаў? Якое такое паўсюль? Мне здаецца, што Мінск не такі маленькі горад, і ў ім велізарная колькасць розных кнігарняў, як дзяржаўных, так і прыватных, і ў іх даволі разнастайны асартымент. І часам дзве крамы, яны вельмі адрозніваюцца паводле гэтага паказальніка. Напрыклад, наша, яна проста фізічна не здольная змясціць у сабе ўсе кнігі свету, вядома ж, на мой вялікі жаль. І наступная рэпліка гэтай наведвальніцы мяне проста дабіла. І улічыце яшчэ, што ў яе быў такі даволі напышлівы тон, і яна сказала: «А варта мець». Мне здаецца, што вам, спадарыня, варта быць ветлівай. Гэта ўсё, што варта, у прынцыпе, ў гэтай сітуацыі. Але некаторым людзям нават не трэба прыходзіць да нас у краму, каб мы адчулі іхнія дзівацтвы. Неяк патэлефанавала жанчына, яна шукала адну кнігу, і ў нас такой не было, і тады яна спытала, ці ёсць увогуле іншыя кнігі гэтага аўтара, але ягоная творчасць у нас зусім не прадстаўленая, таму я ёй сказала, што кніг гэтага пісьменніка ў нас няма. «Нічога ў вас няма», крыкнула жанчына і кінула тэлефон. Яшчэ ў нас ёсць пастаянны тэлефонны суразмоўца. Гэта мужчына, які тэлефануе кожны месяц, каб даведацца, калі ў нас наступнае адкрыццё выставы, бо ў нас кнігарня сумешчаная з галерэяй, або якое-небудзь кніжнае мерапрыемства. І калі я кажу, што на гэтым тыдні нічога няма, то ён пачынае прысаромліваць мяне, што ў Мінску і так все культурныя месцы зачыняюцца, а мы такія дрэнныя, нічога не праводзім, нават няма куды схадзіць. Мне ж становіцца сорамна, як быццам гэта я хаджу і зачыняю ўсе гэтыя культурныя месцы. І тады ён распавядае, як хадзіў на адкрыццё выставы ў нейкую галерэю, але яго туды не пусцілі, бо ў яго не было запрашальніка. І падганяе нас з правядзеннем мерапрыемстваў. А потым ён все ж таки прыходзіць на нашыя мерапрыемствы і сыходзіць апошнім на добрым падпітку. Вось так чалавек цікавіцца культурай. Таму заўжды, як глыток свежага паветра, тыя наведвальнікі, якія выходзяць з кнігарні са словамі «У вас так утульна», «Буду да вас зазіраць», такая маленькая шыльда, а ўнутры цэлы свет. Гэта ўсё рэальныя фразы, якія людзі нам казалі, калі выходзілі з кнігарні. І яны мяне сапраўды матывуюць. І адзін мужчына, напрыклад, нам перыядычна прыносіць нейкія смачняхі, то апельсін, то шакаладку. За тое, што мы класныя, мы яму заказваем кніжкі, ён іх купляе і прыносіць нам нейкія пачастункі. І калі вам спадабалася гэтая рубрыка папярэдняя, то маякніце мне ў каментах, я буду рабіць яе часцей, буду ведаць, што вам можна расказваць нейкія ажно канкрэтныя гісторыі, якія ў нас адбываюцца. І традыцыйна спасылкі на ўсе кнігі ў апісанні да гэтага выпуску, і на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!